Пагаворым сёння з вами пра 90-ы санет Уільяма Шекспіра. Нагадаю вам, што санет гэта не толькі 14 радкоў, але гэта і радкі, якія напісаны ў пяцістопным ямбу. Гэта значыць, што ёсць 10 складоў, не абавязкова 10 словаў, 10 складоў, якія ідуць спачатку без націску, потым з націскам. Рытм, стук нашага сэрца. Дадам, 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 дадам. Санет гэты прыгожы, і, канешне, калі я шукала, які ж я наступным буду вучыць санет, я знайшла гэты, і на ім так засталася, бо вельмі мне падабалася вось гэтае Windy Night, A Rainy Morrow, і не толькі гэта. Санет гэты моцны, і энергетика ў яго аж зашкальвае. Давайте я вам яго працытую, а потым мы з вами трышачку паглядзім на пераклад. Then hate me, if thou wilt, if ever, now, while the world is bent my deeds to cross, join with the spites of fortune, make me bow, and do not cross in, for an after loss. Do not. When my heart had escaped this sorrow, come in the rear word of unconquered woe. Give not a windy night, a rainy morrow, to linger out a purposed overthrow. If thou wilt leave me, do not leave me last, when other petty griefs have done their spites, but in the onset come, so shall I taste at first the very worst of fortune's might, and other strains of woe, which now seem woe, compared with loss of thee, will not seem so. Санет гэты пра тое, што страта дарагога чалавека гэта найбольшае гора для нашага аўтара. І калі ў вас нейкая такая беда, на жаль, канешне, то гэта лепшы санет, які перадае вось гэты боль і моц той болі, якая ёсць у нашага аўтара. Санет гэты цудоўны, і напісаны ён пра боль так відавочна, што, канешне, мы з вами зараз пагаворым пра тое, ці то аўтабіяграфічныя нашыя санеты ці не. Тут крытыкі раздзяліліся, і ёсць суполка тых, хто мяркуе, што санеты гэтыя ідуць так, як яны накіраваны ісці ў гісторыі, у паэзіі, то бок спачатку любоў, потым нейкая страта ці нейкая такая прапона, ці яшчэ нешта, ці то, які сапернік у нас з'явіўся, і потым вось гэты боль. Але ж мне здаецца, і іншая суполка таксама лічыць, што так таленавіта, так па-майстэрску, так геніяльна напісаныя гэты санеты, што трэба спачатку нешта перажыць, такое падобнае, каб гэта потым так праўдзіва распавесці пра гэта. Таму я лічу, што санеты гэтыя напісаны не ў нейкай модзе, а таму, што сам санет усё гэта перажываў. І, канешне, вельмі прыгожы пераклад санета Владзіміра Дубоўкі «Калі знялюбіш, знелюбі хутчэй». Я агучвала гэты санет, і вы можаце знайсці яго на маёй старонкі. Хачу вам дадаць, што гэты санет і адзіны, які я чула ў нашай расійскай ці беларускай эстрадзе, гэта санет, які перапела Алла Пугачова. Я на гэтым з вами развітваюся, але, калі ласка, прачытайце гэты санет, прачытайце гэты пераклад і напішыце ў каментах, да якой суполкі вы адносіцеся. Ці верыце вы ў тое, што аўтар пісаў гэтыя санеты проста так, як патрабавала тая мода. Дякуй за ўвагу.